Пахвалёны Езус Хрыстос. Дзялюся з вамі, шаноўныя, вялікай радасцю. Ва ўрачыстасць святога Юзафа 19 сакавіка 2026 года адбылося адкрыццё доўгачаканай скрынкі інтэнцый да святога Юзафа на беларускай і рускай мовах. Ініцыятыва гэтая існуе ад 1 мая 2024 года, але да гэтай пары была яна даступная толькі на польскай мове. Гэтай скрынцы можа змяшчаць свае інтэнцыі кожны, хто гэтага сабе жадае. Кожны, хто хоча, каб праз заступніцтва святога Юзафа у яго складанай справе і сітуацыі, у любой яго інтэнцыі маліліся разам з ім іншыя вернікі. Кожны месяц у першую сераду адпраўляецца таксама імша святая у гэтых інтэнцыях, якія былі дасланыя ў скрынку. Заахвочваю вас карыстацца з гэтай выключнай і асаблівай магчымасці, таму што заступніцтва святога Юзафа не абмежаванае нічым. Бо гэта менавіта святы Юзаф знаходзіцца ў небе найбліжэй Езуса і Марыі. Таму просьбы, узнесеныя да святога Юзафа, трапляюць да Езуса адразу. Атрымаць ссылку, каб далучыцца да скрынкі інтэнцый можна, высылаючы сваю пачатковую інтэнцыю ў Viber пад нумар бачны на экране.